Трохузроўневая вінтавая альтанка і лаўкі з мармуру, белыя гравійныя сцежкі, каналы з вадой, дзясяткі рэдкіх і нават унікальных для Беларусі дрэў. Такім парк Парэча быў пры апошніх сваіх гаспадарах, знакамітых скірмунтах. Узяўшы за аснову існуючую дуброву, тут зрабілі сапраўдны класічны парк. Парк, там написано регулярного, это неправильно, это парк английского пейзажного стиля. Пейзаж, чтобы сохранялось, получается, естественно, где-то красота, вот что угодья, не только лесных, там болотные, луговые угодья, озерные там есть пруды выкопанные, остров есть, так сказать, в основе парка. Больш за 100 гадоў таму ў палескую глыбінку былі завезены нават з тропікаў дзясяткі раслін, якія і да гэтага часу захапляюць беларускіх біёлагаў, эколагаў і аматараў прыроды. 6 відаў дубоў, лясны бук, 4 віда арэха і балотны кіпарыс, піхта, ліственніца. Усяго ў парэцкім парку налічваецца 60 відаў дрэў, з якіх больш за палову расліны-экзоты. Сапраўднай прыроднай рэліквіяй не толькі для Парэча, але і ўсёй краіны з'яўляецца тюльпаннае дрэва. У гэтыя дні яно прываблівае сваім квіценнем, але убачыць тюльпанападобныя кветкі можна толькі з вышыні птушынага палёту. Пра тое, што такой незвычайнай для Беларусі прыгажосці тут было значна больш, нам расказаў былы дырэктар парэцкай школы і мясцовы краязнаўца. Было 6 деревьев, высаженных вот до винокуренного завода. Но по причине того, что мелиоративная система зашла, вот, так сказать, в запустение, не было стока, здесь накапливалось постоянно много воды. И вот те деревья и попадали. Вот, осталось одно. Сегодня нет уже этой сильной регуляции. Вот что. Поэтому то воды много, то воды нет. Вот потому и все и страдает. Сейчас нет воды. Страдает все, экосистема. Жыхар вёскі Парэча за апошнія 40 гадоў вывучыў скірмунтаўскі парк уздоўж і поперак і нават стварыў дэталёвую экалагічную сцежку. З яго словаў, праблема адсутнасці тут водарэгуляцыі паўплывала не толькі на нейкі асобны від раслін, але і на стан парку ўвогуле. Выправіць сітуацыю з паступовым запусценнем месца павінна была рэканструкцыя меліяратыўнай сістэмы. Яе паспрабавалі тут правесці амаль 30 гадоў таму, але справу так і не давялі да канца. Аб тым, што праблема стану і захаванасці беларускіх сядзібных паркаў носіць маштабны характар, нам расказала пінскі экскурсовод Татьяна Хвагина. Беда таких парков, что они как бы имеют два охранных статуса, или должны иметь, которые противоречат немножко друг другу. Потому что, с одной стороны, памятник природы нельзя трогать, изменять, а с другой стороны, как объект паркового искусства, он должен быть расчищен, должны каналы быть восстановлены, планировка восстановлена и по возможности принесены какие-то аналоги бывших таких элементов паркового вот этого пейзажа, паркового оформления пейзажа. На думку Тацяны Хвагінай, аднаўленне парэцкага парку, які ўваходзіць адразу ў некалькі папулярных турыстычных маршрутаў, паспрыяла б большай цікавасці з боку турыстаў, у тым ліку замежных. Сёння парк Парэча знаходзіцца пад наглядам Целяханскага лясхаса. Яго намаганнямі тут былі ўсталяваныя інфармацыйныя стэнды. За пандэміяй групавых экскурсій тут не сустрэнеш увогуле. Тым не менш, мясцовая спадчына, пакінутая буйным беларускім родам, застаецца цікавай і дагэтуль. Татьяна Будгусаим, Александр Дьяченко, Катерина Страха, телерадиокомпания «Брест».